Добрый день, поважаные глядачы. Сёння выдатнае надвор'е, і я, Мікіта Недаверкаў і Ірына Араховская, вырашылі пратэставаць новы мінскі аквапарк Лебяжы. Вельмі лёгка было разабрацца з сістэмай аплаты. Вось ёсць такія тэрміналы, у іх набываецца такі квіток, дзе напісана нумар чаргі. Пасля падыходзіш, і мы заплацілі, нам выдалі вось такія гадзіннікі спецыяльныя, у Іры таксама. Вось што сябе ўяўляе гэтыя скрыні для рэчаў. Трэба прыціснуць і гадзіннікам. Каб зайсці ў аквапарк, трэба зайсці ў душавую, толькі пасля можна будзе выйсці на горкі. Вось мы выйшлі з аквапарку і час падвесці вынікі. Сярод плюсаў хочацца адзначыць тое, што аквапарк разлічаны на любы ўзрост, гэта высокі ўзровень бяспекі, шмат экстрэмальных атракцыёнаў і магчымасць наведаць тэрыторыю спа. Сярод мінусаў гэта, канешне, месцазнаходжанне парку, высокія кошты, вялікія чэргі і часам няветлівы персанал. Наша агульнае ўражанне. Аквапарк вельмі добры, ён сучасны, але здаецца, што ён не для ўсіх беларусаў. Хаця што нам казаць, прыйдзіце і паспрабуйце самі.